У Менску Лукашенко зноў патрабуе дысцыпліны і хоча вярнуць чыноўнікам метады камуністычнай партыі. У Варшаве беларускія дэмакратычныя сілы другі дзень спрачаюцца, як дзейнічаць далей, а ў Вільні беларусы адзначаюць 6-ю гадавіну жніўня 2020-го. Што за гэтыя 6 гадоў сталася з Беларусю і з намі самімі. Пра гэта сёння ў падсумаванні падзей тыдня я, Алесь Залеўскі, вітаю спадарства і заклікаю паставіць лайк гэтаму відэа, калі вам бяспечна. Дзякую. Ну і пачынаем. Пачынаем мы ад Вільні, там моя калега Глафіра Жук ад раніцы наведвае івэнты, звязаныя з 6-й гадавінай народнага ўздыму ў Беларусі. Глафіра, вітаем. Табе слова, што сёння ў Вільні адбывалася. Вітаю, Алесь. 6-ю гадавіну пратэста ў Вільні пачалі не з лозунгаў і маршаў, а з малітвы. У беларускім праваслаўным прыходзе сабраліся тыя, для каго падзеі 20-го года дагэтуль застаюцца асабістай гісторыяй. Маліліся за палітвязняў і загінулых, за сем'і, раскіданыя па розных краінах рэпрэсіямі, і за тых, хто ўжо 6 гадоў чакае магчымасці вярнуцца дадому. А ўжо праз некалькі гадзінаў цішыню змянілі музыка, сцягі і галасы ў самым цэнтры Вільні. На кафедральнай плошчы адкрылі выставу да Дня годнасці беларусаў. На экспазіцыі працы Паўла Северынца, Ксішы Ангелавай, Анатолія Хіневіча, Андрэя Войніча, Вольгі Якубоўскай. На малюнках тое, пра што многія аўтары гаварылі на вуліцах: свабода, страх, турма, дом, які давялося пакінуць, і Беларусь, у якую яны ўсё яшчэ спадзяюцца вярнуцца. 9 августа, 10 точнее даже, я просто, чуть раньше началось, скажем так, 10 для меня это просто какая-то, произошла любовь, сначала влюбленность, а потом это переросло в такое сильное чувство к белорусам. Да першай гадзіны кафедральная плошча ўжо была ў бел-чырвона-белых колерах. Каля сотні беларусаў сабраліся тут на мітынг са сцягамі, плакатамі і партрэтамі палітвязняў. Многія з іх добра памятаюць жнівень 20-го, не з навінаў. Хтосьці сам выходзіў на маршы, хтосьці прайшоў праз затрыманні і турму, камусьці пасля рэпрэсіяў давялося пакінуць Беларусь. Са сцэны гучалі словы пра тых, хто дагэтуль за кратамі, і пра тое, чаму пра Беларусь важна працягваць гаварыць. Да удзельнікаў звярнуўся дарадца Святланы Ціханаўскай Дзяніс Кучынскі і дэпутат літоўскага сейму Томас Тамілінас. Мы не просім Літву ці Польшу змагацца за нас. Это наша праца беларусаў. Мы мусім аднавіць нашу дэмакратыю і свабоду, але мы просім партнёрства і дапамогі у нашых суседзяў, у Польшы і Літвы, і зараз таксама ў Украіны. Суседзей ніколі не выбіраеш, і таму мы зацікаўлены, гэта наш стратэгічны інтарэс, каб у Беларусі было ўсё добра, каб гэта было квітнейшае, эканамічна моцна і таксама. Асобная ўвага паліцыі да ўдзельнікаў, якія хавалі свой твар. Прыйшлі на акцыю ў масках і цёмных акулярах. Паводле літоўскага заканадаўства ўдзельнікі масавых мерапрыемстваў не павінны хаваць сваю асобу. Беларусаў праверылі дакументы і дазволілі заставацца ў масках. Удзельнікі акцыі растлумачылі, яны асцерагаюцца, што фота і відэа з мітынгаў могуць трапіць у поле зроку беларускіх сілавікоў і пазней быць выкарыстаныя для пераследу. Пасля мітынгу удзельнікі рушылі маршам праз цэнтр Вільні да беларускай амбасады. Над колонной бел-чырвона-белые сцягі. Рытмы шэсцю задавалі бубначы. Удзельнікі скандавалі «Жыве Беларусь», «Лукашэнку ў аўтазак», тыя ж лозунгі, якія 6 гадоў таму гучалі на вуліцах у Беларуси. Это тот день, когда вся страна сказала, что мы имеем право на одно общее будущее. Будущее, где есть законы, где есть счастье. Лукашенко предлагает нам только ад, цензуру, фашизм, военную диктатуру. Мы хотим жить, а не существовать в казарме. За 6 гадоў змянілася ўсё. Адны апынуліся за кратамі, іншыя ў эміграцыі. Незалежныя медыі і грамадскія арганізацыі былі разгромлены. Вулічныя акцыі ў Беларусі сталі немагчымымі. Сотні беларусаў і сёння плацяць сваёй свабодай за нязгоду з рэжымам. А хтосьці заплаціў за свабоду жыццём. Таму фінальнай кропкай маршу стала варта святла каля беларускай амбасады. Тут удзельнікі замаўчалі на хвіліну у памяць пра ахвяру рэжыму і беларусаў, якія загінулі, абараняючы незалежнасць Украіны. Студыя.
Дзякуй, Глафіра. Шановне спадарства, таксама так, мы да гэтай тэмы яшчэ будзем вяртацца ў нашым сённяшнім эфіры. Гэта і мы даведаемся пра вынікі канферэнцыі новай Беларусі, якая адбываецца ў Варшаве. Ну і таксама чакаецца ў нас вялікая размова з Віктарам Бабарыка. Зрэшты, ад гэтай тэмы мы сёння і далёка, в прынцыпе, адыходзіць не будзем. 6 гадоў таму пасля прайграных выбараў Лукашенка утрымаў сваю ўладу сілай, а як выглядае ягоная сістэма сёння, якімі метадамі ён кіруе краінай і што яны кажуць пра стан самой улады. Неўзабаве разбярэмся з палітычным аглядальнікам Александром Класкоўскім. На гэтым тыдні Лукашенка зноў шукаў адказы на сучасныя праблемы у добра знаёмым мінулым. Прапаноўваў вярнуць райкамы партыі, патрабаваў ад чыноўнікаў асабіста адказваць за кароў і ураджай, а няўдалых кіраўнікоў і працаўнікоў загадаў адпраўляць у войска. І апошняе ўжо не проста пагроза. Мінабароны паведаміла ж сёння акурат, што ў сілы спецыяльных аперацый пачалі прыбываць тыя, хто паводле ўладаў праваліў жніво ці меў праблемы з дысцыплінай. З іх фармуюць асобны стралковы батальён. Наперадзе ў іх 60 сутак падрыхтоўкі, пасля якой іх абяцаюць накіраваць у раёны выканання вучэбна-баявых задачаў. Палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі з намі знаходзіцца на відэасувязі і дапаможа нам разабрацца і ў апошніх гэтых навінах, і ў цэлым падсумаваць гэтыя 6 год. Вечар добры вам, спадар Александр. Добрый вечар. Ну, пачнем вось ад гэтых свежых рашэнняў улады. Спачатку гэта былі проста заявы, некаторыя думалі дзіўныя, дзівакаватыя, дзікаватыя заявы Александра Лукашэнкі, але яны рэалізуюцца. Рэалізуюцца вось гэтай сістэмай і улады. То бок мы бачым, што яна пэўную эфектыўнасць мае. На вашу думку, што мы цяпер назіраем? Сістэма Лукашэнкі вось праз 6 гадоў, так, пасля 20-го, стала мацнейшай ці проста вот значна больш жорсткай і архаічнай, як бы вы акрэслілі? Ну, калі казаць канкрэтна вось пра гэты прыклад з прызывам у войска нядбайных аграрыяў, то гэта проста, калі казаць коротка, праява такога, вось, ведаеце, самадурства старэючага дыктатара. Я думаў, якія аналогіі знайсці ў гісторыі. Тут можна згадаць і працоўныя арміі, якія Леў Троцкі на пачатку бальшавіцкай эпохі прасоўваў. Можна згадаць там нават феадальныя парадкі, калі у рэкруты забрывалі, як тады казалі, нядбайных нейкіх сялянаў, халопаў. Можна нават элементы маоізму тут убачыць, таму што тады у часы культурнай рэвалюцыі так званай інтэлігенцыю студэнтаў таксама ў вёскі пасылалі, каб яны там пранікліся духам простай працы. Але я думаю, што Лукашенко сабе не загрувашвае галаву такімі тэорыямі. Гэта ўсё можна звесці да таго, што вось проста старэючы аўтакрат адрываецца ад рэальнасці, у яго з'яўляюцца ўсё новыя нейкія дзівосныя ідэі, а ягоныя падначаленыя проста баяцца сказаць слова супраць, баяцца назваць глупства глупствам. І таму ён у гэтай вось сітуацыі, калі пра гэты сюжэт казаць, усіх збіў з панталыку. Спачатку ён сказаў, што на паўднёвую мяжу трэба дасылаць гэтых вось, хто праштрафіўся. Потым вось пару дзён таму ён быў у Вялейскім раёне і ўжо кажа, што вось у нас ёсць 2 батальённыя тактычныя групы, пажартаваў так, трэба іх на прарыў у сельгазпрацы накіроўваць. Цяпер вось Міністэрства абароны, яны ж взялі пад казырок, кажуць, што ўжо нейкую там батальён спецназа сфармуюць. Ну які спецназ будзе, прабачце, з алкаголікаў, з лайдакоў і гэтак далей. Гэта сама прафанацыя і службы ў войску, і ніякай дапамогі спецназу гэта не будзе. Гэта проста сведчанне таго, што сістэма становіцца ўсё болей дурной праз тое, што адзін чалавек усім запраўляе. Але гэта не значыць, што сістэма слабая. Таму што Лукашенко вось бізуном, пугай, рэпрэсіямі даказаў, што гэтыя метады, брутальныя метады, на жаль, яны працуюць і ў 21 стагоддзі. Да пары да часу, канешне, але працуюць. Ну, гаспадар Александр, чыноўнікі, на вашу думку, баяцца казаць Александру Лукашэнкі нешта, пярэчыць на ягоныя гэтыя дзівакаватыя прапановы.
і яны ў выніку рэалізуюцца, сістэма рэалізуецца, ну і сама па сабе ўлада такім чынам змяняецца. Да чаго вось мы ідзем і прыйдзем, так? Ці прыйдзем мы сапраўды вось да гэтых райкамаў, это яшчэ з камуністычных часоў, так, камуністычная партыя, калі мела там і аблкамы, так, і іншыя, вось. Да чаго, да якой мадэлі мы прыйдзем, да якой сістэмы мы прыйдзем, калі прыйдзем? Ну, сапраўды, Лукашенко чарговы раз зноў жа падчас гэтага выезду ў Вілейскі раён вярнуўся да гэтай сваёй настальгіі па саўку, так бы мовіць. Але, на мой погляд, гэта не проста нейкая лірыка такая. Зразумела, што мазгі ў яго савецкія. Ён нейкія і пераследуе пры гэтым прагматычныя мэты. Ён яшчэ толкам не ведае як, але яму мала кантролю. Ён не давярае сваёй вертыкалі. За савецкім часам, як вядома, былі дзве вертыкалі. Была такая у выглядзе саветаў, у выглядзе выканкамаў, а над ёй яшчэ стаяла партыйная вертыкаль, якая ўсім загадвала, выклікала там на прапрацоўку на дыван і гэтак далей. Але адкуль ён возьме столькі чыноўнікаў, каб стварыць іншую вертыкаль? Вось у свой час быў нададзен статус партыі гэтай самай праўладнай Белай Русі. Аднак Лукашенко за той час, які прайшоў пасля стварэння гэтай партыі, выразна даў зразумець, што нават з ёй ён не хоча нейкімі крошкамі ўлады дзяліцца. То бок, з аднаго боку, вось у яго і дэфікс болей кантролю, як гэта было за Савецкім Саюзам, калі партыя наглядала над усімі, у тым ліку і над спецслужбамі, каб яны надта не займелі шмат улады. А з іншага боку, ён ужо увайшоў у смак вось гэта самадзяржаўя, скажам так, і ён разумее, што стварыць яшчэ адну партыю ўлады, гэта таксама неяк расцерушыць свае паўнамоцтвы. Таму яму і хочацца і колецца ў гэтым плане. І для мяне яшчэ паказальна, што ён у звязку з гэтым згадаў кітайскі досвед. Зноў жа, кітайскі, там, канешне, кіруе камуністычная партыя, але ж у Кітаі ўсё ж такі дадзены значна большы абсяг для рынкавай эканомікі, для канкурэнцыі, для прыватнага сектара. Таму на такія рэформы кітайскага кшталту Лукашенко наўрад ці здольны. Я думаю, што насамрэч вось ягоная галоўная фішка, тое, што ў яго цвіком у галаве сядзіць, гэта спосаб перадачы ўлады. Вось гэта транзіт улады, які на канферэнцыі «Новая Беларусь» абмяркоўваўся ў прыватнасці. У ягонай галаве транзіт улады гэта каб прэзідэнта абіралі вузкім колам. У Кітаі вось таварыша Сі ўжо каторы раз абіраюць на так званым усекітайскім сходзе народных прадстаўнікоў. Хоць там ніякага народу, канешне, няма. Гэта такі міжсабойчык номенклатурны. І у Лукашэнкі, дарэчы, ўжо пару разоў публічна гучала, што някепска было б і у Беларусі прэзідэнта, каб не бударажыць народ, каб не было палітычных узрушэнняў, ён даволі гэта шчыра прагаворваў, абіраць праз усебеларускі народны сход. Таму вось такая у яго, я думаю, ідэя сядзіць і для сябе на 2030 год, калі дацягне, і на перспектыву для свайго любімага малодшага сына Колі, таму што новую фігуру прасцей менавіта праз такі номенклатурны міжсабойчык правесці ў дамкі. Дзякуй вам за гэтую нядоўгую, можа, але вельмі грунтоўную размову спадар Александра. Так, бо сапраўды я бачу, што цяпер у Расіі адбываюцца дыскусіі з гэтымі выбарамі, якія цяпер у верасні, навошта іх праводзіць, за каго галасаваць. У нас, у беларусаў, гэта ўжо пройдзены этап выбары. Вось у 2020 годзе мы ўжо іх мелі. Ну, а цяпер сапраўды, магчыма, ідзем вось да гэтай безвыбарнай сістэмы. Калі дойдзем. Дзякуй вам за размову. Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк», быў з намі на відэасувязі. На гэтым тыдні сярод рэкорднай спёкі, патопаў і бітвы за ўраджай амаль незаўважнай прайшла навіна, якая закранае бадай сотні тысяч беларусаў. Урад выключыў са спісу радыяцыйна забруджаных 177 населеных пунктаў, у тым ліку Гомель. З 1 студзеня іх жыхары страцяць частку чарнобыльскіх ільготаў і сацыяльных гарантыяў. Але ці сапраўды гэтыя тэрыторыі ўжо можна лічыць чыстымі і чаму ва ўкраіне ад падобнага рашэння адмовіліся? Разбіралася Юлія Цельпук. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу.
6 гадоў таму не хацеў бачыць каронавірусу, каб не ўводзіць дарагога для эканомікі каранціну. А год таму запатрабаваў ад падначаленых заплюшчыць вочы на радыяцыю. Чем же мы тогда занимались эти 30 лет, если у нас 900 тысяч человек проживает на загрязненных территориях? Ну, которые у нас пока по учету относятся, да. Я понимаю, а Крупковым больше даст, потому что потом же под это же деньги надо. Значылі 40-ю гадавіну выбуху на Чарнобыльскай АЭС і ўзяліся за аптымізацыю. Урад прэм'ера Турчына падпісаў пастанову нумар 389, якая выцерла 177 населеных пунктаў са спісу забруджаных радыяцыяй. Аналіз вынікаў праведзены ў 2021-2025 годах Мінпрыроды і Мінздароўя працы для абследавання забруджаных тэрыторыяў з адборам пробаў глебы і ацэнкаю дозавых нагрузак на насельніцтва паказаў значнае паляпшэнне сітуацыі ў асобных населеных пунктах. Да гэтага дня ў спісе радыяцыйна забруджаных было 2022 мясцовасці. Прыбралі быццам усяго 8%. Калі ж глядзець паводле колькасці насельніцтва, па-за спіс вывелі 566 400 чалавек. І траціну раней неўжываных аб'ектаў. Чыстым ад радыяцыі палічылі, між іншых, паўмільённы аблцэнтр Гомель, райцэнтры Лельчыцы, Лунінец, Юя. Рэшта мясцовасцяў пасёлкі, вёскі, аграгарадкі. Зараз у біасферы гэтых тэрыторый фізічна застаецца 10 каля 40% выкіда 86 года. То бок сістэма гэта Лукашенко фактычна абяшчае палітычны ультыматум самой радыяцыі. Разумееце, як бы. Больш за тое, поўнасцю ігнаруецца праблема высокатаксічнага альфа-выпраменьвальніка амерыцыя-241, які, як вядома, у глебах Гомельшчыны будзе толькі ўзрастаць, і яго пік прыходзіцца на 2060 год. Цэзій-137 і стронцый-90 – асноўныя радыенукліды, якія кантралююць у прадуктах харчавання і на забруджаных тэрыторыях. Сёлетнія даследаванні Рэспубліканскага цэнтру гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя сведчаць пра тое, што прадукты флоры і фаўны на Гомельшчыне і Магілёўшчыне досыць часта аказваюцца небяспечнымі для спажыўца. На 1500 пробаў грыбоў, ягадаў і рыбы знайшлі 48 выпадкаў перавышэння дапушчальнага ўзроўню цэзію-137. Перавышэнняў па стронцый-90 ў харчаванні не выявілі, а тэстаў на ўтрыманне амерцыю і не праводзілі. Гэты радыенуклід утвараецца пры распадзе плутонію, лёгка пранікае ў расліны, малако і цягліцы звяроў, жыве больш чым 400 гадоў. Пытанне ёсць і да метадалогіі абследавання тэрыторыі, аналіз глебы ў вызначаных месцах. У сучаснай заходняй радыёбіялогіі і медыцыне лічыцца вельмі састарэлым інструментам. Вельмі састарэлымі. Ён поўнасцю ігнаруе з'яву гарачых кропак так званых і нераўнамернасць размеркавання нуклідаў. І гэта пры тым, што ўвесь свет ведае пра такую асаблівасць забруджвання беларускіх зямель, як экстрэмальная плямістасць. Экстрэмальная. Там на 1 метр квадратным можа быць абсалютна чыстая глеба, як бы, і десятак розных радыенуклідаў. 10 гадоў таму спецыялізаваны ўкраінскі партал апублікаваў мапы забруджання цэзіем-137 аўтарства Беларускага міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Цяпер недаступныя ў біўайнеце. Звернем увагу на Гомель і Лельчыцы. Пасля аварыі на ЧАЭС шчыльнасць забруджання цэзіем там складала ад 37 да 185 кілабікерэляў на квадратны метр. Тэрыторыя трапляла ў катэгорыю забруджанай. У 2016 годзе ў Лельчыцах і абапал паловы Гомеля ўзровень заставаўся той жа. А гэта прагноз МНС на 2056 год, калі цэзію будзе менш, чым 37 кілабікерэляў, што фармальна дазваляе выключыць тэрыторыі са спісу забруджаных, хоць дэ-факта цэзію там усцяж будзе шмат. Прыклады з Берасцейшчыны. Лунінец і Кажан-гарадок пасля выбуху ў тым жа дыяпазоне забруджання да 185 кілабікерэляў. Праз 30 гадоў Кажан-гарадок паводле цэзію у зоне максімум 37 кілабікерэляў, куды да 2056 году прыйдзе і Лунінец. Зноў жа, гэта будзе не ўзорны, а дапушчальны дзяржавай узровень. І трэці прыклад з Магілёўшчыны, пасёлкі Горка, Драбоўка і Міхасёўка пад Бялынічамі, выключаныя ўрадам са спісу радыяцыйна забруджаных. Карціна тая ж, у 16-м годзе яшчэ брудна, а ў 56-м усё яшчэ ружовы, хоць і ніжэйшы дыяпазон утрымання цэзію. 3 гады таму і ва ўкраіне спрабавалі абнавіць пералік населеных пунктаў зоны радыяцыйнага забруджвання на падставе вынікаў дазіметрычных даследаванняў.
Петыцыю супраць зменаў, якія абазначалі скасаванне чарнобыльскіх выплат насельніцтву, падтрымалі больш за 25 000 чалавек. Верхоўная Рада увяла мараторый на змяненне пераліку населеных пунктаў. Былая працаўніца Дзяржаўнай інспекцыі ядравага рэгулявання Украіны была за перагляд, як і кіраўнік Украінскага навукова-даследчага інстытуту сельскагаспадарчай экалогіі Валерый Кашпараў. И с точки зрения Кашпарова, он сказал, что можно уже 80% территорий, которые относились к разным зонам, там на Полесье у нас, например, Житомирская, ну, кроме зоны отчуждения, естественно, вокруг Чернобыльской АЭС, можно уже 80% вернуть в сельскохозяйственное использование. Паводле эксперткі, Беларусь у апошнія дзесяцігоддзі рэалізавала шэраг эфектыўных антырадыяцыйных праграмаў. Напрыклад, забруджаны дзёрн закопвалі на паўметры ў зямлю. Карэнне новых раслінаў не дасягае такой глыбіні. Каб цэзій не трапляў у культуры і травы, апрацоўвалі калінамі і фосфарнымі ўгнаеннямі, а супраць стронцыю вапнавалі глебы. Поля, луга вот эти пойменные засаживались богато многолетними растениями, травами, которые не сорбируют цезий из почвы. Для коров, чтобы чистое молоко было, ферроцин такой использовали, специально такие солевые бруски, которые коровы слизывали. Этот ферроцин связывал в желудках коров, цезий тот же, и поэтому, чтобы он не поступал в кровь, мышцы и так далее. Летась віцэ-прэм'ер Анатоль Сівак назваў бюджэт гэтых праграмаў. На эти цели потратили 20 миллиардов долларов. Это наши расчеты. У Расіі перагляд спісаў і паніжэнне іх радыяцыйнага статусу адбылося ў 2023 годзе. Тэрытарыяльныя сацыяльныя гарантыі насельніцтву скасавалі на прызнаных чыстымі тэрыторыях. Гэтакі беларусы з тых 177 мясцовасцяў 1 студзеня страцяць ільготы пры паступленні і навучанні, бясплатнае санаторна-курортнае аздараўленне, дапамогу сем'яў з дзецьмі, пенсійныя і сацыяльныя выплаты, а таксама падтрымку пры перасяленні. Бясплатнае школьнае харчаванне захаваецца да канца наступнага навучальнага года. Юлія Цяльпук, Белсат. Вяртаемся ў студыю, жывы эфір на Белсаце і гадавіна 6 падзей у Беларусі. Папрашу на маіх калег паказаць, што цяпер адбываецца ў Варшаве. Каля плошчы Каперніка мы бачым, што збіраюцца людзі. Каб адзначыць дзень годнасці, беларуская дыаспара вось у Варшаве праводзіць спачатку марш, пасля будзе мітынг, і мы яшчэ ўключымся з нашым карэспандэнтам адтуль з Андрэем Сульжыцам. Напрыканцы нашага выдання бачым, што сотні чалавек ёсць, хаця 6 год таму, у жніўні 2020-го, на вуліцы беларускіх гарадоў выходзілі сотні тысяч, калі не казаць на піках, да мільёна чалавек. За наступныя 6 гадоў праваабаронцы зафіксавалі больш за 100 000 фактаў палітычна матываваных пераследаў і амаль 9 000 крымінальных справаў. Хуткая змена ўлады, якой чакалі ў 2020-м, сёння фактычна знятая з парадку дня. Але што сталася з базавымі ідэямі таго жніўня, свабоднымі выбарамі, салідарнасцю, імкненнем самім вызначаць будучыню краіны? У што яны трансфармаваліся за 6 гадоў рэпрэсій, эміграцыі і вайны, разбіраўся Руслан Ігнатовіч. У 2020 годзе патрабаванне свабодных і сумленных выбараў было тым пунктам, што аб'яднаў грамадства. Праз 6 гадоў выбарчы інстытут у Беларусі дэмантаваны цалкам. Апазіцыйныя партыі зліквідаваны, незалежнае назіранне забаронена на ўзроўні закону, а галасаванне для грамадзянаў за мяжою скасаванае. За межамі краіны ідэя новых выбараў перарасла ў пытанне захавання дзяржаўнага суверэнітэту. Аналітыкі і прадстаўнікі апазіцыі прызнаюць, нават тады, 6 гадоў таму, тактыка протесту была абмежавана геапалітычным фактарам, пагрозу адкрытага сілавога ўмяшання Москвы. Именно 2020 год нам не хватило действительно совсем чуть-чуть, но при этом всем мы находились в очень сложной ситуации, которую можно сравнить, например, с тем, чтобы остаться сухим в дождь, то есть пытаться проскользнуть между каплями дождя. Потому что если бы люди показали бы свою злость, ненависть, и было бы какое-то насилие, высока вероятность того, что Москва включилась бы более серьезно. И тогда мы уже сегодня говорили бы о том, что Беларусь потеряла абсолютно суверенитет и независимость 6 лет назад.
Гарбата ў дварах, ланцугі салідарнасці і шматмільённыя зборы ў дапамогу пацярпелым ад гвалту дзяржавы. Бадай, галоўны сацыяльны фенамен 2020 года. Сёння гэта інфраструктура знішчаная дзяржаваю. У Беларусі зліквідаваныя больш за 1700 няўрадавых арганізацыяў, фондаў і ўсе незалежныя медыі. Любы грашовы перавод унутры Беларусі ініцыятывам салідарнасці цяпер кваліфікуецца паводле крымінальнага артыкулу фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці і караецца тэрмінам да 8 гадоў турмы. У выніку салідарнасць падзялілася на дзве формы унутры Беларусі. Гэта глыбокае падполле і непублічная дапамога сем'ям палітвязняў. За мяжою гэта сістэмная праца праваабарончых цэнтраў, эвакуацыйных каманд і міжнародных структураў. 6 гадоў таму сацыялагічнае пытанне фіксавалі чаканне хуткіх пераменаў ад некалькіх тыдняў да некалькіх месяцаў. Але гэтага не сталася. З'яўленне беларускіх добраахвотніцкіх рухаў ва ўкраіне, дзейнасць кіберпартызанаў і падполля ўнутры краіны показалі, што метады барацьбы дыверсіфікаваліся. Пытанне пра межы негвалтоўнага супраціву ў таталітарнай сістэме застаецца адным з цэнтральных. Негвалтоўны пратэст і перамога шляхам негвалтоўным магчымая. Ёсць знакамітае выказванне мітрапаліта Андрэя Шептыцкага, это адзін з проста стаўпоў украінскай нацыянальнай ідэі. Калі яго спыталіся, што рабіць, калі вораг ідзе на цябе, ён сказаў: калі вораг ідзе на цябе, спыні яго малітвай. Калі табе не ўдаецца спыніць яго малітвай, значыць, недастаткова веры тваёй, спыні яго словам. Але калі ты не можаш спыніць яго і словам, значыць, зусім слабая вера твая, спыняй яго рукой. Галоўны вынік 6 гадоў змена стану самой дзяржавы. Паводле ацэнак парламенцкай асамблеі Рады Еўропы з 2020 года Беларусь пакінулі звыш 500 000 чалавек. Гэта найбуйнейшая хваля палітычнай эміграцыі ў гісторыі краіны. Адначасова афіцыйны Менск пайшоў на беспрэцэдэнтную інтэграцыю з Расіяй, даўшы тэрыторыю для расійскай агрэсіі і страціўшы значную частку вайскова-палітычнага суверэнітэту. У гэтых умовах дэмакратычныя сілы намагаюцца выбудоўваць альтэрнатыўную суб'ектнасць Беларусі на міжнароднай арэне. Что мы стратили? Слушайте, мы стратили радзіму, скажем так, але ж не стратили такого внутренней силы и гэтых намаганняў, якія працягваюцца. Все люди разумеюць, что тое, что адбываецца ў Беларусі, гэта ненармальна, все хочуць перамен. Вайна вельмі шмат унесла новых абставінаў у нашу ситуацию. Мы разумеем, что Беларусь з'яўляецца закладнікам і знешнепалітычных дзеянняў. Але набылі шмат новых сяброў, якія адрозніваюць Беларусь ад рэжыму Лукашэнкі ад беларусаў і Беларусь ад Расіі. 6 гадоў пасля жніўня 2020 года пакінулі па сабе канкрэтны фактычны вынік. З аднаго боку, гэта поўная манапалізацыя палітычнага поля ўнутры краіны, рэкордная для сучаснай Еўропы колькасць палітвязняў і іміграцыя да 500 000 грамадзянаў. З другога, стварэнне беспрэцэдэнтнай паводле маштабаў беларускай дыяспары, захаванне незалежнага медыасектару за мяжою і фармаванне альтэрнатыўных інстытутаў, прызнаных шэрагам заходніх краінаў. Сам жа пратэст 2020 года як вулічная з'ява скончыўся, а палітычны і сацыяльны крызіс застаецца неразвязаным. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Цікавыя вынікі нашай апытанкі ў чаце трансляцыі, як змянілася ваша вера ў будучыню Беларусі за апошнія 6 год. Гэта прамежкавыя вынікі, а таму заклікаю паднаціснуць нагаласаваць. Яна ананімная апытанка, а таму бяспечная. 3 варыянты пра веру ў будучыню пасля 2020 года. Не змянілася, стала мацнейшай ці стала слабейшай. Пакуль што галасы амаль раўнамерна размяркоўваюцца паміж сабой, і атрымліваецца, што толькі кожны трэці з нашай аўдыторыі засумняваўся ў веры ў будучыню Беларусі. Не так кепска, калі казаць пра ўзровень веры. І таксама не толькі галасуйце, але і ставце лайкі нашай трансляцыі. Наперадзе вельмі цікавы важны госць. За 6 гадоў пасля 2020 года улады не раз прадракалі хуткі канец беларускім дэмакратычным сілам. І часам сапраўды здавалася, што ўсё да гэтага ідзе. Але раз-пораз з'яўляюцца новыя людзі, новыя абставіны, і беларускае палітычнае жыццё зноў ажывае. Цяпер свой адказ на пытанне «Што далей?» прапануе Віктар Бабарыка. Пасля 5,5 гадоў за кратамі ён запускае «Беларус Нетворк». Праект, які мае злучаць беларусаў па розныя бакі межаў па прынцыпу ўзаемнай дапамогі і падтрымкі, у залежнасці ад патрэбаў
Так я, прынамсі, гэта зразумеў. Што можна змяніць сёння, калі паўтарыць 2020 год ужо немагчыма? Пра гэта была наша размова. Вітаем вас у Варшаве, Віктор Дмітрович, на канферэнцыі «Новая Беларусь». Вітаем вас у публічным жыцці ізноў, ну і з усмешкай перадусім. Вялікі дзякуй, я таксама, мне вельмі прыемна быць у вашай студіі, і я таксама вітаю вашых гледачоў і слухачоў. Вось, ну пачнем ад самай свежай. Ведаю, што вы ўжо многія інтэрв'ю расказалі на гэты конт па вашай ідэі «Беларусь Нетворк». Я тады, можа, толькі дэтальку удакладню, чаму менавіта цяпер і чаму вы цяпер пабачылі менавіта патрэбу ў такой ініцыятыве? Я б адказаў на гэта пытанне не то, што менавіта цяпер. Проста быў патрэбен час нейкі, каб падумаць, першае, што зроблена до 2026 года. Што добрага, што недобрага, паразмаўляць з тымі, хто ўнутры краіны, з тымі, хто за межамі, са спецыялістамі, з тымі, хто валодае рэсурсамі і таксама. То есть сустрэцца з экспертамі. І вось на гэта ушоў нейкі час. Вось паўгады пасля лютага, калі я сказаў, мне павінна нейкі час. Акрамя таго, я сказаў, што мне было патрэбна неяк уладкаваць собственнае жыццё. Каб я разумеў, а што ж і як я буду карміцца, не толькі на дапамогу джоб-цэнтра ці гранты. Ну, гранты гэта не мае. Вось, таму што гранты, як кажу, грант не зарабляецца, грант даецца, а я ўсё ж такі ўсё жыццё зарабляў грошы. Ось, і таму мне трэба неяк было знайсці тое, што каб я мог зарабляць грошы. Вось адказ. Вось гэты два нейкіх такіх моманта, і пакуль я іх не вырашыў, і нічога я не казаў. Так, ну і сказалі, у тым ліку, вось вы сказалі, прэзентуючы гэтую сваю ініцыятыву «Беларусь Нетворк», вы сказалі пра тое, што беларусы не сталі слабейшымі за гэты час. Проста вось гэтая сіла, которая ў іх была ў 2020 годзе, яна не можа знайсці гэтых шлях. А што, на вашу думку, тады разарвалася паміж беларусамі? Што мы страцілі ў выніку чаго? Мы не страцілі нічога. Нас усе гэтыя гады пытались раз'ядноўваць. Вось што страцілі. Некае адзінства, якое было прадэманстравана ў 2020 годзе. Вось за эти 6 гадоў шмат хто і чаго рабіў, каб раз раз'яднаць. Межы, рэпрэсіі, ціск, жыццё ўнутры краіны і па яе межаў, якое адрозніваецца. Розныя праблемы, якія мы павінны вырашаць. То есть шмат чаго нас раз'ядноўвала. І вось таму гэта адзінства неяк не існуе зараз. Ёсць некая супольнасць і зразумеласць тых, хто знаходзіцца ўнутры краіны. Яны таксама розныя, але ж яны жывуць у асяроддзі, якое яны разумеюць. І есть нейкае асяроддзе за межамі гэтай краіны, якія таксама уласныя праблемы, але ж гэта не іншыя праблемы, чым тыя, што ёсць унутры краіны. І вось гэта сувязь зараз страчана, мне кажется. Вось. І вот «Беларусь Нетворк» – гэта той самы мост, які павінна пабудаваць сістэму камунікацыі, зразумеласці і зноў звязаць тыя самыя порваныя ніткі, пра якія мы кажуць, которые ў 2020 годзе мы былі вузел. Зараз нас пытаюцца разарваць. Вось як я сябе адчуваю. Я дапускаю, у вас ёсць адказ на гэтае пытанне, да? Якім чынам эта бяспека мае быць зарганізавана? І ці гэта нагу рэалістычнае? Ну, бо... Да, гэта асноўнае, над чым мы зараз працуем і думаем, гэта бяспека. Мы разумеем, што
зараз у Беларусі любое аб'яднанне, калі ты не сходил в райвыконкам и не спытал, могу ли я поехать с детьми и своими собрами на природу и там провести 3 дни, то это, оказывается, уже заборонено, потому что это там массовое мероприятие. Ну, а после вы бачите, что здарывается. То есть, я не разумею, я не разумею, как жить в Украине, где я со своими собрами повинен идти в райвыконкам, каб спытать, ну ладно, а кольки 3 ці 5? А если 3 семьи, это уже 15 человек, блин, это уже массовое мероприятие, ці? То есть, где та самая граница, где та межа, где я зразумею, ага, мне трэба ісці в райвыканкам, ці не трэба ісці в райвыканкам. Зараз у Гародні я чуў, што квізы таксама трэба ісці кудысьці, можа, там... Вось гэта ўсё зразумела. І гэта ўсё паказвае, што у публічнай прасторы нейкая адзіная сетка, якая скажа, што вось гэта праект там Беларусь Нетворк, гэта не працуе. Але ж маленькія супольнасці, якія змаглі нешта зробіць, існуюць. І ў Беларусі існуюць, і за памежамі існуюць. Я знаю шмат людзей, якія кажуць, мы ладзім нейкі праект, і ў гэтым праекце 15 чалавек изнутры Беларусі і 15 чалавек за межамі. І як гэта шутка, каб неяк там не обидеть, значит, нашу Ниву, яны очень классно мне сказали. Говорят, і галоўнае, каб про этот проект не написала наша Нива. Это жарт, я зразумею. Але ж я таксама разумею, што вот тыя проекты, якія мы будем падтрымліваць, якія мы будем камунікаваць, яны не павінны быць большими и не павінны быць у публічнай прасторы. Але ж ёсць такое разуменне, як сарафаннае радыё. Людзі будуць ведаць пра тое, што яны адбываюцца. Ну вось я хацеў і задаць гэтае пытанне, бо тое, як вы абвясцілі вось пра гэту ідэю з Беларусь Нетворк, і тое, як вы абвясцілі ў 2020 годзе ў траўні сваё рашэнне ісці на выбары, і тое, як пачало вакол тады фармавацца так сетка з людзей, сетка са штабоў у выніку, то мне бачыцца, што і цяпер вы разлічваеце на такі ж самы падыход, што вось вы абвясцілі, зараз пачнуць фармавацца. Да, толькі гэта будет не публічная сетка. І гэта будет дробная сетка. То есть, калі нам трэба было моцныя сеткі, якія там ствараліся, я б сказаў так, зверху і ўніз, то здесь не. Павінна быць нейкія кропкі, маленькія кропкі, якія паміж сабой звязаны. То есть, вось гэта вельмі зручна, чтобы каб былі небольшие, потому что калі яны будуць большие, гэта будзе небяспечна. Вось. І мы все ведаем, што ваш сын дагэтуль за кратамі, спадар Эдуард, і як гэта ўплывае факт і нагу гэта гісторыя, як яна ўплывае на вашу матывацыю менавіта ў гэтым праекце, у палітычнай вашай грамадскай дзейнасці? Ну, тое, што мой сын за кратамі, яно заўсёды для мяне ўплывае толькі ў адным кірунку. Я раблю ўсё, каб ён як мага хутчэй аказаўся на волі. І не толькі ён, але ж і тыя, хто застаецца ў няволі і з нашага штаба, і тыя, хто іншыя палітвязні, якія знаходзяцца. Гэта той кірунак, у якім я не спыняўся і якія прадаўжаю і там сустрэчы, і перамовы, і тое, што ад мяне залежыць, я раблю. Што касаецца или што датычыцца таго, што як эта гісторыя будзе на праект. Гэта для мяне неяк незразумела, таму што заўсёды, калі ёсць закладнікі, камусьці нейкія робяць прамовы, типа там дай тое, не рабі тое, там вось за ўсе 6 гадоў, што я быў у зняволенні, і ў зняволенні знаходзіўся мой сын, ніколі ніхто со мной не размаўляў на гэту тэму. Я не ведаў, што адбываецца з маім сынам,
і мне ніхто не пагражаў, мне ніхто не казаў, вось ты гэта робіш так, і таму твайму сыну будзе там кепска. Рабі вот так, і яму будзе лепей. Ніхто не кажа нічога. І таму я зразумею зараз, што раблю я что-то, не раблю я что-то. Я так разумею, што на яго, ну, у всялякім выпадку зараз я не разумею, што трэба рабіць ці не рабіць. Рызык адзін і той жа. То есть з ім абходзіцца так, як з закладнікам, але ніякіх умоў мне ніхто не кажа. Чаму, на вашу думку, тады было такое рашэнне прынята? Не ведаю. Гэта нейкі, я кажу, нейкі такой незразумелы, хай будзе, гэта помстка можа. Вот простая помстка. Помстка не толькі можа мне, можа там і майму сыну за тое, што ён некалькі казаў, калі там у 20-м годзе мы сустракаліся і Лукашенко адказаў, што пытаўся сказаць, што ты, ну ладно, ты сам ішоў у гэту пастку, але з чаго ты ўсцянуў самого там роднага і дарагога для цябе сына, і тады мой сын сказаў, што Александр Григорович, гэта мой выбор. Ён сказаў, гэта яго быў выбор. І тым самым, можа, даў паняць, што як закладнік, ён, ну, раз гэта яго выбор, то ён не закладнік. Ён ішоў у гэтую кампанію сам. Гэта, да, я яго папрасіў, значит, і ён быў вельмі патрэбен мне, як і ўсе людзі з нашага штаба, але гэта быў яго выбор. Можа, гэта, я не ведаю, на самом деле, чаму гэта адбываецца, ну, чаму адбываецца, і гэта моя боль. Вернемся так, зноў да вашага гэтага праекта. Які вы бачыце гарызонт рэалізацыі гэтага праекта? Бо вы самі сказалі, што гэта будуць дробныя нейкія ініцыятывы. І у нас ёсць, я разумею, што вы кажаце, до конца года, гэтага года, мы павінны, адказаць на пытанне і вырабіць или зрабіць крытэрыі для праекту. Крытэрыі зразумелыя для тых, хто трымае рэсурс, і для тых, хто можа яго атрымаць. Мы павінны зрабіць уже, абвясціць о нейкіх праектах, якія пачалі працаваць. То есть, вось гэты праект зрабілі. Пра яго гэта можа не гучаць як вось гэты праект стартаваў таму, што яго падтрымала или там дзякуючы Беларусь Нетворк. Не, я гэта не ведаю. Але ж мы будзем ведаць. Гэта будуць ведаць людзі, якія там датычацца да гэтага праекта. То есть до конца года мы павінны вырашыць прынцыпы, мы павінны вырашыць, хто будзе нас падтрымліваць у сэнсе рэсурсаў, хто нас будзе падтрымліваць у сэнсе нашых партнёраў по праектам. Мы павінны сфарміраваць каманду, якая будзе, не шмат людзей у гэтай камандзе будзе, но якая будзе точно у всялякім выпадку працаваць над гэтым праектам, і до конца года мы павінны зрабіць 1 ці 2 праекта. Вы сказалі, што перад тым выйсці з этой ідэі гэтага праекта Беларусь Нетворкінг зрабілі такую фактычна рэвізію таго, што ўжо было зроблена так дэмакратычнымі сіламі, грамадскімі ініцыятывамі. І вось гэтая ваша прапанова. І вы прыехалі сёння таксама на канферэнцыю сюды, і тут вось вас запрасілі на гэтую панель пра вокны магчымасцяў, як нам гэта карыстацца, так на што вы адказалі, што для мяне цяпер асноўнае выклік, так, і пытанне гэта як вось вярнуць гэты давер беларусаў. Не толькі давер, але і каштоўнасць. Вось, вот я бы хацеў бы удакладніць, якую каштоўнасць мы страцілі, на вашу думку? Як мы вырашаем праблемы беларусаў унутры краіны? Якія праблемы мы вырашаем для беларусаў унутры краіны? І адказ, гэта небяспечна для тых, хто ў краіне, гэта не адказ. Гэта не адказ. То есть, это тое самае. Вось давайте пачакаем. Калі мы не, гэта так не працуе. Мы няма магчымасці зрабіць шмат. Але ж хоць па кропельку мы можам гэта зрабіць. Але зараз мы, на маю думку,
Мы прыйшлі і кажам, не, унутры краіны рэпрэсіі, унутры краіны праблемы, яны там баяцца, нічога нельзя зрабіць, і рабіць, раз нічога нельзя зрабіць, рабіць мы не будзем. Не, для мяне гэта не працуе. Раз мы не можам нічога зрабіць у вялікім нейкім сэнсе, ну, па кропелькам, я магу дапамагчы аднаму чалавеку. Если я могу дапамагчы одному человеку, я могу это рабіць. Я уже казаў, калі ты не можешь спасти страну, спасай людей. Не ўсіх, хотя бы одного. Калі ты не можешь дапамагчы краіне, дапамагай людям. Вось Беларусь Нетворк — это та сістэма, якая дапамагае, якая будзе спрыяць дапамагаць людям. І вось гэта каштоўнасць. Каштоўнасць можа не ў вялікім сэнсе, але з маленькіх вот этих кропачак і будзе фармавацца вялікая каштоўнасць. Так, я дапускаю, што шмат каго можа і зматывуе ваш адказ, але дапускаю шмат, хто можа падумаць, што тое, што няма магчымасцяў, мы ад Віктора Дмітровича не пачулі нічога новага, што няма шырокіх магчымасцяў уплыву сапраўды на сітуацыю ці неяк на развіццё таго ж самага дэмакратычнага руху. Але што можа зрабіць кожны з нас? Вось пытанне я канкрэтызую, бо вы сказалі таксама, што сёння так насамрэч адзіная толькі дылема існуе для вас. Гэта Беларусь будзе незалежнай ці не будзе? І што вось сёння якраз гэты час, калі нешта можна змяніць, скажем так. А вось вельмі цікавае пытанне, і я адказаў на яе наступны. На панелі яно ж гучала, а што будзе, калі Беларусь страціць незалежнасць? Ці ўжо страціла? Ці ўжо страціла. І ўсе сказалі, не, мы не верым. Мы чакаем, што ўсё будзе. Через год, через 10, через стагоддзе. Так вось, Беларусь Нетворк — гэта сістэма, у якой ёсць план Б. Калі ты будзеш дапамагаць, калі ты будзеш павялічваць сваю каштоўнасць, то, канешне, вельмі добра гэта рабіць у незалежнай краіне. Але ж ты гэта будзеш рабіць незалежна ад таго, краіна незалежная ці не. Вось гэта вельмі... Я думаю, што гэта одно из основ придать каштоўнасць кожнаму з нас незалежна от каштоўнасці краіны. То есть, вось калі мяне пытаецца Беларусь, я заўсёды кажу, а что такое Беларусь? И мне, ну как, гэта прырода, гэта азёр. Да, но Беларусь — гэта людзі. Беларусь Нетворк — гэта сістэма дадатковай каштоўнасці кожнаму з нас. А калі вот так канкрэтызаваць, што нашай аўдыторыі кожнаму можна рухацца хаця б у гэтым накірунку? А вот з гэтага мы і пачынаем. У анкеце написано, што ты хацеў бы і мог. Прыходзіць нехта і говорит, у мяне ёсць 3 гадзіны ў нядзелю. 3 гадзіны ў нядзелю. Якую я магу даць свой... Вось як было ў 2020 году, годзе запустили Уберыка. Водитель слушай, я могу 2 гадзіны поездить на своем автомобиле и штосьці зрабіць. Я могу выйсці и дать воды на пикете, покормить тых, кто там сядзіць у гэтым пикете и там збирае подписы. Вось так и здесь. Напиши, что ты можешь зрабіць. А мы будем уже думать, кому. Я могу посядзець с чьим-то собакам. Ну и добра, раз ты можешь посидеть с чым-то собакам. За гроши, скажи, за якія гроши ты можешь за этим посидеть. То есть, что я могу и готовы зрабіць. Я не ведаю, что кожны из нас может. Я не ведаю, что можете вы. Я ведаю одно, что калі вы хотели что-то зрабіць, шмат людей кажа, а куды? Вот, ну вось, я выйду на площадь там с плакатом и скажу, я готов сидеть с некими ходованцами чьими-то. Ну не. А здесь я просто написал в анкетке, у меня есть 3 гадзіны. И я готов камусьці штосьці зрабіць добрае. Вось и все.
Ну, прынамсі, гэтым разам, з гэтым праектам вы кажаце, што у вас ёсць варыянт Б. Да, У адрозненні так вось. ад 20-го. Да, так вось. Не, варыянт быў у 20-м таксама быў. Быў, проста мы не ведаем пра яго. Да, то есть, ну не, ён это, можа, і це неяк рэалізаваўся ў 6 гадоў турмы. Ой, гэта тоже праект быў. Але ж, что такое, вось, опять же, значит, якая твоя дадатковая каштоўнасць ад таго, што ты что-то зрабіў? Гэта адчуванне, то, што ты камусьці патрэбен. Гэта вельмі важна, тому што на самом деле, вось, калі вы ідзеце і камусьці... У мяне заўсёды есть такой вобраз вельмі цікавы. Аднойчы у лесе, была вельмі класная такая поляна, але ж гэта было ў чашчобе. І вось там стаіць скамейка. Я не ведаю, хто ее поставил. Я ведаю, что не шмат людей залазить у эту чашобу. Но калі я пришел, я сел на яе и сказал вялікі дзякуй тому, кто ее поставил. И я упэўнены, кто ее ставил, ён ставил для сябе. Але ж ён ставил и подумал, вот нехта хтось придзе и таксама адпачне на это. И вось гэта адчуванне, калі ты штосьці зрабіў, і ты зразумееш, што і хтосьці... От мы... Гэта ж вельмі праяўляецца і здараецца на тым, як мы оставляем кнігі у нейкіх кавярнях. Мы прачыталі, мы не ведаем, хто возьме, не возьме, или еще ж. Але ж мы нейкі падзялілись, і нам гэта прыемна. Гэта прыдало нам дапоўніцца нейкай каштоўнасці, іншай каштоўнасці, тым, што мы разам. Мне не надо, каб за гэта мне далі медаль. Не. Я ведаю, што хтосьці скажа дзякуй. Дзякуй, Віктор Дмитриевич, за гэтую размову. Удачі вам у ваших пачынаннях. Поўная версія гэтага інтэрв'ю, на жаль, эфір не гумовы, выйдзе заўтра на нашым YouTube-канале Белсат Ньюс, і Вожык Патрыёт, бачу, пытанне задае ў нашым чаце трансляцыі, там будзе маё таксама пытанне пра лёс партыі «Разам». Ну, а мы мусім крочыць, нават бегчы, на жаль, далей, бо столькі контенту і ўсё ў гадзіну змясціць цяжка. На канферэнцыі «Новая Беларусь» абвясцілі і пра кадравыя змены. Я нагадаю, што гэтыя выходныя адбываецца з нагоды гадавіны падзею 2020 года вялікая буйная канферэнцыя «Новая Беларусь». Дык вось, паводле гэтых кадравых зменаў місію дэмакратычных сілаў ва ўкраіне узначаліла Вольга Зазулінская, якая дагэтуль адказвала ў аб'яднаным пераходным кабінеце за сацыяльную палітыку. На гэтай пасадзе яе заменіць Юлія Міцкевіч. Для Зазулінскай Кіеў стане няпростым кірункам. Яна ўжо 4-я прадстаўніца дэмакратычных сілаў ва ўкраіне, пры гэтым у саміх беларусаў ва ўкраіне назапасіліся прэтэнзіі да таго, як выбудоўваюцца адносіны з іхнай супольнасцю, а таксама праблемы з легалізацыяй для часткі беларусаў застаюцца нявырашанымі. Што гэтым разам мусіць змяніцца, спытаем у самой спадарні Вольгі, якая ўжо знаходзіцца з намі ў студыі. Вітаем вас. Вітаю. Ну і не ведаю, ці віншаваць вас з гэтай пасады. Напэўна, віншую, бо для вас... Дзякуй. Так, гэта сапраўды місія, напэўна, так, калі казаць. Это не пасада... Я люблю складанасці. Дакладна. Так вось давайте тады высветлім, чаму гэтым разам павінна у прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў у Кіеве атрымацца, якія у вас будуць ці то ноу-хады, ці то іншыя падыходы? Слухайте, ну зараз на сёння рана казаць, атрымаецца ці не атрымаецца. Ну, па-першае, дайце даехаць да Кіева. Ва ўкраіне вайна, все вельмі складана. Я не ведаю, чаму не атрымлівалася раней. Я не даю ацэнку працы іншых людзей. Хай гэта робіць грамадства, я не знаю, эксперты, палітыкі. Я звыкла пачынаць все з нуля. Але вы ведаеце, чаму у вас атрымаецца? А я не ведаю, ці яно атрымаецца. Я буду намагацца, каб атрымалася. Я буду рабіць усё для таго, каб атрымалася. У першую чаргу, што вы хочаце? Я хочу сустрэцца з беларусамі ва ўкраіне. Гэта першапачаткова. З тым, хто
будзе мець такую патрэбу сустрэцца, да, ці будзе імпэт сустрэцца са мной. Таму што я не бачу там нейкіх такіх праблем, якіх няма тут з беларусамі. Да? Хтосьці чымсьці даволен, хто-то недаволен, у кагосьці ёсць прэтэнзіі. Але мы павінны разумець, што там гэта вельмі востра, таму што там ідзе вайна. Таму што там у людзей ёсць адчуванне, што іх кінулі. Вось і ўсё. Ну вось, ёсць праблема, ёсць адчуванне, што іх кінулі, то бок папярэдняя місія не змагла стварыць такія ўмовы, каб такога адчування не было. Што вы збіраецеся рабіць для таго, каб не было такога людзей адчування, што іх кінулі, яны цяпер сядзяць без дакументаў? Ва ўкраіне немагчыма працаваць вертыкальна. Там трэба працаваць гарызантальна. Да? То бок там трэба на гарызантальным узроўні адбудоўваць давер. Самае галоўнае гэта давер. Калі ў нас атрымаецца, то я думаю, што ўсё зменіцца. Ну, я бачу апошнія пасты таксама там найбольш актыўных актывістаў беларускіх. Ну, асноўная прэтэнзія ў тым, што зноў ім прызначаюць прадстаўніка дэмакратычных сілаў Беларусі ў Кіеве, а не яны самі неяк на месцы выбіраюць. Што вось вы ім адкажаце? Бо, напэўна ж, будзеце і сустракацца з імі. Слухайце, ну, для мяне гэта неяк так дзіўна выглядае, што значыць ім прызначаюць. Ніхто ім нічога не навязвае. Прадстаўніка прызначаюць для таго, каб пашырыць палітычную прадстаўленасць ва ўкраіне. Гэта першапачаткова. І каб адбудоўваць вот гэтыя звязкі, да, каб разумець, якія ёсць патрэбы ў беларусаў ва ўкраіне. Разумець не таму, што мы не ведаем. Мы ўсё ведаем. Але калі мы можам узмацняць тыя арганізацыі, ініцыятывы, тых актывістах, якія ўжо цягам некалькі год робяць справу, вельмі каштоўную справу, да? Яны адстойваюць справы беларусаў ва ўкраіне. Калі з нашага боку мы будзем узмацняць гэта ж вельмі добра. Вы будете таксама займацца гэтым палітычным трэкам, который нядаўна з'явіўся паміж Кіевам і дэмакратычнымі сіламі. Пакуль што праўда, уражанне такое у нас, у журналістаў, што Кіев хутчэй інструментальна выкарыстоўвае дэмакратычныя сілы для канкрэтна ціску на Александра Лукашенка. А вось як дэмакратычныя сілы выкарыстоўваюць Кіев, для нас таямніца. У вас ёсць сэнсе выкарыстоўваюць гэты на высокім узроўні, так, кантакты. Ёсць нейкі план ці разуменне, якім чынам гэты палітычны трэк можна напоўніць рэальным нейкімі практычнымі справамі для беларускага руху? Слушайце, ну, спачатку трэба даехаць да Кіева, як я і сказала, да? Трэба сустрэцца з беларусамі. Трэба паразмаўляць пра тое, як мы суспільна бачым гэтую стратэгію, да? У тым ліку палітычную. То бок вы разам будзеце эту фармаваць? Толькі разам. Вось. Толькі разам. Не будзе такога, што палітыкі там нешта сабе вырашылі і робяць асобна, а грамадства асобна. Не, толькі разам. Інакш гэта будзе такая ж самая гісторыя. Ваша папярэдняя праца была звязана з сацыяльнай палітыкай, сферай, дзе заўсёды ёсць хтосьці пакрыўджаны, абдзелены, тым больш, ведаем, беларусы ў розных краінах, у кожнай краіне свае сістэмы, свае падыходы да беларусаў, яшчэ і ўлады там мяняюцца, бо дэмакратыя, аказваецца. І тыя новыя ўлады прыходзяць новыя падыходы, і ўсё па-новаму, так? Якія 2-3 вынікі сваёй працы вы сапраўды можаце запісаць сабе ў актыў, ну і што не ўдалося, што вы перадаеце далей Міцкевіч Вользе? Ну, я считаю, што першае, што мы зрабілі, гэта калі пра прадстаўніцтва сталі казаць, што мы прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыцы. Калі мы пачалі размаўляць пра все ўразлівыя групы, а не пра адну некую групу асобна. Гэта, я считаю, вынікам. Мы перамаглі. Мы змянілі гэты статус Міністэрства па палітвязням на прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыцы. Мы запусцілі праект раёнку пры нашай падтрымке, да, гэта больш за год заняло. Канешне, мы хацелі вельмі хутка і думалі, што за паўгады получится, але кожнага разу былі новыя выклікі. Гэты праект будзе працаваць удакладню раёнка, гэта калі можа кожны беларус звярнуцца да лекара па кансультацыю. Па кансультацыю. Калі коратка, так. Медычную кансультацыю. І ён разрахаваны менавіта для тых невялікіх гарадоў, мястэчкаў, дзе не хапае кадраў. Беларусі, окей. Да, у Беларусі, ўнутр Беларусі будзем працаваць. Не атрымалася адчыніць сацыяльны фонд падтрымкі. Не атрымалася таму, што няма грошай. Для нашых пенсіянераў маеце на ўвазе? Гэта для ўсіх уразлівых групаў. У нас, акрамя пенсіянераў, ёсць людзі з інваліднасцю, ёсць адзінокія маці, да, з дзецьмі, ёсць сола-папы, таксама, якія выхоўваюць дзетак самі. Ёсць
жанчыны ва ўразлівым становішчы, да, гэта ахвяры дамашняга гвалту. І шмат беларусаў, якім трэба дапамога. Шмат, але пакуль што няма такога інструмента. Які вынік будзе для вас добры ад вашай працы ў Кіеве, калі мы з вами, напрыклад, сустрэнемся ў гэтай студыі праз 3 месяцы? Калі атрымаецца запусціць працу працоўных груп па асобным накірунках, гэта тыя дамоўленасці, якія былі дасягнуты падчас візіту Святланы Ціхановскай, што ў нас будзе такая магчымасць. Гэта двухбаковыя працоўныя групы, украінска-беларускія, па 6, мне падаецца, накірунках. Калі у нас атрымаецца сабраць і запусціць працу па іх, то это будзе вельмі добра. Дзякую вам за размову, і зычым плёну у вашай новай сапраўды пачэснай місіі. А мы застаемся у тэме. У Варшаве завяршаецца 5-я канферэнцыя «Новая Беларусь». Ад абмеркавання рэзалюцыі, будучыні адукацыі да вулічнай акцыі «Дзень годнасці», прысвечанай гадавіне падзеі 2020-го. Далей Андрей Сульжыц. Андрею, вітаю і перадаю слова. Дзе ты цяпер, што адбываецца? Вітаю, Олесь. Мы знаходзімся ў самым цэнтры Варшавы, дзе праходзіць акцыя «Дзень годнасці», прысвечаная ўжо 6-й гадавіне пачатку мірных пратэстаў у Беларусі пасля фальсіфікацыі выбараў у 2020 годзе. Акурат гэтым мітынгам і канцэртам завяршаецца 5-я канферэнцыя «Новая Беларусь». Вяртаючыся да падзеяў на самой канферэнцыі, то другі дзень быў даволі насычаным. Дэмакратычныя сілы падрыхтавалі ажно 9 рэзалюцыяў. Ад вызвалення палітвязняў і абароны суверэнітэту да падтрымкі медыяў, супрацы з Украінай, а таксама падрыхтоўкі дэмакратычнага транзіту. Не проста сабраліся, паразмаўлялі, а дадалі да гэтага фактуру, дакумент, які можна выкарыстоўваць як і для сваёй працы унутры сваіх структураў палітычных, так і для супрацы з міжнароднымі партнёрамі. Вось гэта тая рамка і тыя прыярытэты, якія зафіксаваны гэтымі рэзалюцыямі. Першая панель пад мадарацыяй галоўнага рэдактара выдання «Рэформ» Фёдора Паўлючэнкі была прысвечана ператварэнню Беларусі ў лабараторыю сучаснага аўтарытарызму. Удзельнікі абмеркавалі, як гарантаваць бяспеку актывістаў ды палепшыць юрыдычную дапамогу. Безумоўна, такія дыктатуры, як дыктатура Лукашенка, гэта не штосьці новае. Шмат краінаў у свеце прайшло праз гэта. Магчыма, мы зараз сутыкаемся толькі з новымі выклікамі. То бок змяняюцца тэхналогіі, змяняюцца падыходы. Вострая атрымалася і панель пра будучыню беларускай адукацыі ва ўмовах татальнага ўздзеяння рускага міру. Мадэратарка дыскусіі, моя калега Аліна Коўшык разам са спікерамі шукалі адказу на пытанні, ці здольны еўрапейскі гуманітарны універсітэт у Вільні выконваць ролю нацыянальнага беларускага універсітэту, ды як ставіцца да той часткі настаўнікаў, для якіх лаяльнасць вышэйшая за прафесіяналізм. Я б, напэўна, не дэманізаваў бы педагогаў беларускіх, і сапраўды яны шмат усяго робяць. Як я казаў, прынамсі і беларускую мову, і культуру, і літаратуру дзеці ў школах у Беларусі вучаць, а вось у нас у дыяспары якраз праблема з тым, каб нашых дзяцей беларусамі захаваць. У цэнтры увагі былі і іншыя набалелыя тэмы. Стварэнне транснацыянальнай сістэмы сацыяльнай абароны для беларусаў, што засталіся без падтрымкі сваёй уласнай дзяржавы, а таксама выжыванне незалежных медыях ва ўмовах блакавання і супрацьдзеяння расійскай прапаганды. Напрыканцы афіцыйнай часткі прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінета ўзнагародзілі выбітных дзеячоў медалямі. І вось па сканчэнні канферэнцыі яе ўдзельнікі прыйшлі сюды, у самае сэрца Варшавы, да помніку Мікалаю Каперніку, дзе да іх далучыліся і іншыя, як беларусы Варшавы, гэтак і мясцовыя жыхары. Проста цяпер за мою спіну спяваюць гімн, рэлігійны гімн «Магутны Божа». Мясцовыя таксама з задавальненнем прымаюць удзел у гэтай акцыі. Студыя. Дзякуй, Андрею. Андрей Сульжыц пра заключны дзень канферэнцыі працы, канферэнцыі «Новай Беларусі» і дзень годнасці ў цэнтры Варшавы, дзе ўжо мы бачым сотні людзей з чырвона-белымі сцягамі. На гэтым завяршаем наш эфір. З вами быў Алесь Залеўскі. Дзякую спадарству за ўвагу, лайкі і каментары. Зычу ўсім добрага вечара і ўдалага пачатку тыдня. Пакуль.